Вітаю вас, гэта другая полова. Другая полова прямой трансляции. Гуляют Радия Мария и Салезьян. Лик 4-1 на користь команды Салезьян. Одна Радия Мария есть Шума, шансов. Олег, Брамник. Радия Мария. Ой, Брамник Салезьян. Так мы бачим вельми надзейны на Брамі выратоўваюць свою команду раз за разом. Зараз поглядим, что может отбыться у другой половины. И вот. Довольно небезпечно виконання. Кольцо робимо. Атака Салезьян, але мяч не трапляе да ксяндза Віктара. Удар Артема Шевчука, і гэта яго ўжо другі гол у гэтай сустрэчы. 5-1. Ілья Матышко, які забіваў. Адзіны мяч за Радіо Марыя. Спрабуе яшчэ раз. І як мы бачылі, Ксен Францішак выратоўвае сваю каманду. Уже не першы раз ён выратоўвае свою команду, выратоўвае Салезьян. Вельмі надзейная гульня. Большая частка гульні будуецца на яго гульні ў Брамі. Як у яго пойдзе, так пойдзе ўсей каманды. Так. Я яшчэ раз припомню, лік 5-1 на карысць Салезьян. Гульня можа вельмі такая і роўная, але Брамнік Салезьян паказвае вельмі надзейную гульню ў Браме. Яму здаецца, што немагчыма забіць у гэтай гульні. Выратоўвае сваю каманду раз за разам. Радіо Марыя спрабуе, але пакуль што атрымалася толькі адзін раз. Атака Радіо Марыя, стрэл по вороту. Атака Салезьян, што не вырашыць. Зараз Артюшек будзе біць. І атрымоўваецца удар, выхад 1-1, Ксен Францішак блокуе гэты мяч ногамі. Ілья Матышко. Пас на Саржука, але Саржук троху не догнав гэты мяч. Трохи яму не хапіла. Быў небяспечны стрэл, але мяч ляцеў вельмі небяспечна у дальні кут, але міма. Мне здаецца, Іллі трэба было самому біць, не даваць пас. Владислав Зарецкий з мячом, обходиться одного, другого не атрымоўваецца. Пас на Ксяндза Паўла, але мяч перахапляе Ілля. Што ён зробіць? Пас недакладны. І гэта толькі кутавы. І гэта быў вельмі прыгожы момант. Мяч ляцеў у дальні ад Брамніка в угол, але не попал. Яшчэ адзін момант у Салезьян. Іх моманты все ж таки
пераходзяць у дзейнасць і яны ўжо маюць 6 галоў. А моманты Рады Мары пакуль што могуць адказаць. Момантаў шмат, але забілі толькі адзін. Яшчэ адзін кутавы. Да, Францішка. І вельмі такая небяспечна трапляе мяч у галаву. Команда Рады Мары налево. Добра, і гэта забіў Александр Маншак. Лік 7-1, калі я не памыляюся. Салезяне выходзіць у адрыв. Аднак не сказаць, што гэта ўсё па гульне. У Рады Мары ёсць шмат момантаў, аднак брамнік Салезян гуляе вельмі надзейна. Зараз мы бачым, як раз за разам Салезяне атакуюць браму Рады Мары. Удар на Артема Шевчика не трапляе ў браму. Ще один момент Рады Мары, ми бачили, як брамнік виратовує Салезян. Пас не проходить. Выход 1-1, і брамнік Рады Мары вже виратовує свою команду. Стрелы Ємі Школьця. Мяч летить на поперечення. Мешочек с мячом. Некому дать пас. Пас за Віктора. Переходить Саржук. Однак розпасовує пас. Міняється на пас. І Віктор замикає стрел. 8-1. Зараз уже бачимо, як трохи так піжонісно гуляють Салезяне, тому що лік уже вельми великий, але на їх місці я би так не гуляв. Їм треба робити розміці мячов, так як турнірна таблиця складана. Бачимо, як ще раз знову Стратішек зворотовує Салезян. Це вельми деморалізує гульцов Рады Мары, тому що Ёсць іх моманты, але яны не ператвараюцца ў галы. Францішак надзейна. Ілля Маташкоць перахапляе мяч, але ён трапляе. Стрэл за Віктора недакладна. Засталося калі 5-6 хвілін до конца гульні. Не перемагаються, але бачимо, Рада Мары змагається. І яшчэ один момент, але вже мяч не трапляе у браму. І это свободный удар. Змушен Владислав Зарецкий. Пас на Артема Шевчика не проходит. Перехопляє Ілля Маташкоць, але не здолів обробить мяч гулец команды Рады Мары. И мяч у Іллі. Удар. И Францішак виратовує.
было небезпечно. Посыпалась уже штукатурка. Комбінація працювала. Радує Маре, трохи не розуміють друг друга, але бачимо, ідуть, трохи отак ідуть. Є моменти, але я вже казав не одно, що Францишек рятує свою команду. І ще один момент, що тримається. Нічого не тримався, Щербицький перехопляє пас. І ось ми бачимо, знову Францишек кидається під м'яч, і Гулець не може зробити стріл по брамі. Бив. І знову в зоні трималися Гольця зробити добра м'яч. Селезнян був отигран, але не працював м'яч і не трапив мимо брами. Ну, поглядимо. Радує Маре просто забити. Є ще один м'яч. До конца гольні залишилося хвилини 2. Вже бачимо, як Селезняни так віддають м'яч, віддають ініціативу, вже трохи подоставили, вже бачать, що воно зроблено. Але йдуть в атаку, спробують щось зробити, але не так організовано, як було по початку війни, коли їм треба було розвиватися. Это был момент 2 у 1. Распасовывали. Здається вже Брамника, але він не подається на це. І Воротовий ще раз. Бачимо, буде такий Логолі небезпечний рикошет. Францишек сьогодні вельми цудовно стоїть на Брамі, вельми цудовно. Було Радує Маре шмат моментів, як кажуть, 100%, але за Францишку здається, що це не 100% моменти. Я бил, трапил перекладину. И осталось матч до 10 секунд до конца времени. Это опошні кутовы. Попробуйте Радує Маре что-нибудь заробить. И это был такой небытовый удар.
Францішак выратоўвае каманду. Якая гэта гульня, вельмі уразіў мне сёння на гэта гульня Францішак. Так добра стаіць на браме, не ведаю. Вельмі надзейная гульня. Контратака Салезіан. Стрел поворот, Владислав Зарецький забиває гол. І бачили, як Владислав Зарецький жадав дати гэтый мяч, так все Сарбійський адзначыўся гэтага незабітым мячом, але не атрымалася яго забіць. І бачым, як Артем Шевчук забівае такі неблагі мяч у ближні кут, такі реально не зразумею, што адбылося. Дуже, навіть не могу вам сказати, які. Здається, може яких 10-1. Вельмі сьогодні Салезяне свій момент реалізовують. Брамник їх вратовують. І момент ряда Мари вже не реалізовує. Один гол можна забити. Бачимо, героїчний автомат, як Сенза Французька, який охварувався для сьогоднішньої победи. Вельмі отдано. Все, развітусь з вами сябры. Завтра будзе апошні матч. Будзе ён у 4 гадзіны по беларускаму часу.